Усё, што зрабіў, нікому не патрэбна. Безвыйсцёвасць і роспач. Стома, роспач, цямноце. Так разважаў незадоўга да скону Рыгор Барадулін. Паэт, майстар слова, патрыёт, хутаранін, мізантроп, невыносны ў асабістым жыцці. Але пра гэта пазней. З вамі Наста Суханосік у праграме «Смаленне віпрука». Сёння пра дзядзьку Рыгора. Як так выйшла, што геній, якога вылучалі на Нобеля, якому Караткевіч прысвяціў сваю ладдзю роспачы, сыходзіў на той свет самотным і расчараваным. Пад канец Барадулін саромеўся свайго веку, бездапаможнасці. Апошні яго верш, прысвечаны Геннадзю Бураўкіну, напісаны ў лютым 2014-га, ніхто цяпер не можа прачытаць, бо почырк. Слова, якому паэт служыў усё жыццё, стала шыфрам, рунамі. Ну што, пагналі! У чым прыкол Барадуліна? Каб без пафаса і пераліку прэміяў. Рыгор Іванович – стваральнік крывіцкай эстэтыкі ў нашай паэзіі. Яго вершы – гэта заўжды беларуская поўнач. Вушачына, халодная, маўклівая, магічная, край камянёў і соснаў. Праз усе яго кнігі ад «Маладзіка над стэпам» да зборнікаў «Перуновы руны» і «Ксты» мы бачым такія сабе крывіцкія хоку, руны, кароткі радок і слова, як надрез ножом па дрэве. Хоць дым умее гаварыць, не скажа, што яму гарыць. Агонь гарыць вачмі рудымі. Дым спавівае небакрай, дарогу ў пекла, сцежку ў рай. Цяплей дрыжыцца зорцы ў дыме. Жыццё гарыць, а дым жыве, і ў ногі сцелецца траве. І пагарэльца мрое прыме, хто мог пераканацца ў тым, што ўсё на гэтым свеце дым. І не відаць нічога ў дыме. Вушачына – геаграфічная і метафізічная поўнач Беларусі. Дзед Барадуліна па маці – латыш з прозвішчам Гальвінш. Бацькі жылі на хутары, пакуль у 37-м хутар не ліквідавалі. Сям'ю разам з 2-гадовым Рыгоркам перасялілі ва Ушачы. На ўсё жыццё Барадулін застаўся хутаранінам. Нават ужо стала, жывучы ў Менску. Не, у Менску я пражываю, а жыву дома, ва Ушачах. А яшчэ, колькі б сяброў не меў, у якіх бы кампаніях не гуляў, Барадулін заўжды заставаўся самотнікам, нават мізантропам, сам сабе. У сваіх запісах ён проста бязлітасны. Цыган, свінар, морда, расійскі бомж, гыбіст, паказаў яйцы. Хай яны спрахнуць. Добры малец, але сыцца. Гэта яшчэ лагодныя азначэнні. Кветачкі. Пра іх пазней. Зрэшты, любім мы Рыгора Івановича зусім не за гэта, а за ягоную паэзію. За слова. Берагамі тугі влакуцца вятры талакой, цягнуць невад смугі і трапечацца ў ім заранка. На хутар, дзе пасвіца знелюдзелы спакой, стала моўчкі прасіцца душа хутаранка. Там бакі папралежвалі маўчуны, валуны, без сваяцкай душы ім самотна таксама. Там вартуе дагэтуль бясхмарныя сны, і чакае бяссонная зорка мама. Бачыце, свая мелодыка і рытм. Вершы Сыса – гэта Падняпроўе, славяншчына. Вершы генію – шляхецкі арыстакратызм, а Барадулін – зусім іншы. Сказаў, як ножом рызануў, нібыта бязгучна, а след застаўся. Вось верш 25 сакавіка. Усяго 4 слупкі. З іх я прачытаю 2, але якія? Мырата і святла, крывічы, верхачы неўміручай пагоні, маладзік з сакалом на плячы, гартны меч у цвярдой далоні. Лучыць нашыя мары рака бел чырвона-белага сцяга. 25 сакавіка наша свята, пароль і прысяга. Сябры,
перад тым, як працягнем, паслухайце. Калі вы хочаце, каб наш падкаст выходзіў надалей, давайте рабіць разам. Усе спасылкі для донатаў пад відэа. Таксама не забывайце пра падабайку і падпіску, калі вам бяспечна. Дзякуй. Пагналі! Барадулін доўгія гады вёў дзённікі, рабіў запісы ў нататніках, якіх назбіралася некалькі сотняў. Ну і там, канешне, летапіс эпохі, бо Рыгор Іванович уваходзіў у сойм Беларускага народнага фронту, сябраваў з Краткевічам, Быкавым, Бураўкіным, падтрымліваў Пазняка. А вось камуністаў чамусьці не любіў. Верховны Савет называў палатай мордаў, свінафермай. Вось запіс ад 18 траўня 1990 году. Крыху слухаў, крыху глядзеў беларускую палату мордаў. Апаратчыкі вядуць па-руску, а закон прыняты. 2 родныя мовы, хоць маці адна. Можна яшчэ сумнявацца ў бацькоўстве. Вечарам палата мордаў абрала сабе бацьку, цёмнага, як бутэльку з-пад піва, Дементея. Барадуліна дрытавала, што ва ўладзе некія Сакаловы, Петровы, Сраегіны, Мардары, Малафеевы не нашыя. А хто ж яны? Каланізатары. У запісах ёсць фрагмент з 89-го году, калі да мітынгу за свабоду падыходзіць некая нетутэйшая цётачка. Что дают? Зачем очередь? Не можа цётачка зразумець, што людзі выходзяць на вуліцу не толькі каб пастаяць за марожнымі курамі, але і за дэмакратыяй. Пра Расію Барадулін пісаў коратка. Маючы такую суседку, пра будучыню можна і не думаць. Яе не будзе. У дзённіках даставалася ўсім. Таварышам, знаёмым, паэтам, Івану Шамякіну, Макаёнку, а пазней нават прафесійным апазіцыянерам і радыёсвабодзе. Ці, напрыклад, беларускаму дзяржаўнаму выдавецтву. Лятучка, гаварыльня, выдавецтва паступова, але неўхільна заплывае гаўном, прытым смярдзючым. Свінні любяць свой смурод. З такімі поглядамі Барадулін не мог разлічваць на нейкую дзяржаўную падтрымку. Ён жа не чаргінец і не піша раманы пра ментоў. Затое перакладае на беларускую каўказскіх паэтаў. Напрыклад, апальнага Залімхана Яндарбіева, таго самага, якога ФСБ заб'е ў Катары. За пераклады Барадулін атрымаў сапраўдную бурку з Дагестану. Вось табе міжнародная прэмія ад братніх народаў Каўказу. А вось тое, што было побач, вакол, наганяла на паэта сум і жах. Напрыклад, той факт, што з выпускнікоў яго роднай вушацкай школы усяго двое размаўляюць па-беларуску. Напружвалі яго і калегі па цэху. Гніл Гілевіч, Дранько Парсюк, змяніў пару літар і як прыпячатаў. І чым бліжэй да канца, тым больш у запісах роспачы. З кожным годам мацней і мацней да сэрца горніцца самота. Самая верная з усіх жанчын на свеце. Самая сталая, самая учэпістая. Чалавеку, як цяпер разумею, трэба абсалютна мала. Душэўны спакой і раўнавага. І больш нічога. Проста, каб было нешта перакусіць, ды і страха, і спакойнае неба над галавой. Спакойнае, як космас, як жыццё. З блізкімі у Рыгора Івановича былі цікавыя адносіны. Яго папракалі ў п'янстве, пасля ў тым, што ні з кім не п'е. Жонан-ненавіснік, жанчын-паэтак цярпець не мог. Журналісты любілі выстаўляць Барадуліна аб'юзерам, які нічога не рабіў для сям'і, а з дачкой выходзіў гуляць толькі на камароўскі рынак, бо там з бочак прадавалі таннае малдаўскае віно. Рыгор Іванович і сам у гэтым каяўся. З дачкой Ілонай займаўся мала. Усё неяк не выпадала. Хачу болей займацца з унучкай Дамінікай. І зноў не выпадае. Але па ўспамінах жонкі апошнімі словамі
ужо без дапаможнага і прыбітага старасцю класіка быў зварот да яе. Словы «Якая ж ты ў мяне прыгожая». Магчыма, у вас склалася ўражанне, што Рыгор Іванович змрочны, дэпрэсіўны мізантроп і толькі. Зусім не. Ён жа быў і невылечным жыццялюбам, і гумарыстам. Барадулін доўга збіраў фальклор роднай вушчачыны. Ну і там рознае. Ці не Бог табе даў, моя настачка, усю ночку макаў, як у маслачка. І вось яшчэ такое, напрыклад. Цытую. Калі што марнавалася, то казалі, як у пі***де згарэла. А пра няеглага чалавека, недарэчнага, казалі, ён вялым хуем зроблены. Як вам? Пішыце ў каментарах. А яшчэ, калі вам цікавы гэты малавядомы кірунак творчасці Барадуліна, усё тое, што ён сабраў у вушацкім словазборы, смела пішыце ў каментарах. Калі вы не ў Беларусі і гэта вам бяспечна, зробім прэміум выпуску. А на сёння ўсё. Чытайце, глядзіце, абмяркоўвайце сваё. Убачымся. Пакуль-пакуль.